Усім прывітанне. Хто ўжо тут? Я пачынаю прэзентацыю маленечкай аўдыёказкі «Маленькі шпрот і яго пачвары», якая нядаўна выйшла на кніжным возе. І калі ласка, ці добра мяне чуваць і ці ўсё відаць? Калі хтосьці ўжо тут, напішыце, калі ласка, у каментары. Я пакуль буду пачынаць з такіх нейкіх агульных словаў і паціху буду пераходзіць да тых гісторый, якія я сёння падрыхтавала. Ужо атрымала першае паведамленне, добра чуваць, дзякуй вялікі, то буду ўжо ўпэўнена пачынаць. Перадусім, усім вітанні з Вены, дзе я цяпер знаходжуся. Тут пішуць, што пачалася трансляцыя пасярод фразы. Ну добра, як ёсць, так ёсць. Вітанне ўсім з Вены. Як заўсёды гэта бывае традыцыйна, калі хтосьці хоча ў каментарах адзначыцца, дзе вы цяпер, адкуль вы назіраеце, то я буду рада і буду пра гэта таксама расказваць. Таксама, калі раптам будуць з'яўляцца у вас нейкія пытанні, можна пісаць в чаце, буду на іх у канцы адказваць. Можа, будуць нейкія тэхнічныя накладкі. Такое вельмі лёгка можа здарыцца. Я не вельмі ўпэўнена пачуваюся з тэхнікай, то як ёсць, так ёсць. Вось, ужо прывітанне з Варшавы. Бачу, што хтосьці з Варшавы. Вітанне ў Варшаву з Вены. Вітанне у Таронта з Вены. Вітанне ў Цюрых, у Менск. Яшчэ раз у Таронта. Так, пакуль новых гарадоў не з'яўляецца. Мінску таксама прывітанне, і Бразыліі прывітанне, у якім бы горадзе у Бразыліі на сувязі з намі не былі. Перш за ўсё, хачу падзякаваць тым, хто разам са мной працаваў над тым, каб аўдыёказка «Маленькі шпрот і яго пачвары», прыквел да гісторыі пра ката Шпрота, з'явіўся на кніжным возе. Беласток, Вільня і Варшава. Усім прывітанне. Беластоку, Вільні і Варшаве. Першая маё вялізная падзяка ўласна кніжнаму возу і галасам гэтай казкі. Усім, хто яе агучваў, запісваў, хто над ёй працаваў. Усім дзякуй вялізны. Вялізны дзякуй Ліліі Давыдоўскай, нязменнай мастачцы гісторыі пра ката Шпрота. Яна намалявала вокладку. Я не буду яе цяпер паказваць, бо трошкі хвалююся, ці атрымаецца нармальна з трансляцыі экрана, але я спадзяюся, што калі вы тут, то вы прынамсі бачылі гэтую вокладку, як і вокладкі іншых кніг пра ката Шпрота, дзесьці ці ў інтэрнэце, ці трымалі ў руках. Вялізны дзякуй рэдактарцы кнігі Наталі Давыдоўскай і вялізны дзякуй увогуле галоўнай мышы беларускай літаратуры Крысціне Дробыш. Кніжны воз, вельмі раю ўсім слухаць, не толькі пра ката Шпрота, вельмі шмат там цудоўных казак самых розных аўтараў і аўтарак. Запрашаю, калі вы яшчэ не, спампоўваць і гэтую праграму слухаць усюды, дзе вы знаходзіцеся. Вітанне з ЗША, Мірт-Біч. Вітаем, напэўна, раніца там цяпер. Я не вельмі добра падрыхтавалася, у мяне няма цяпер пры сабе кніг на папяровых асобнікаў тых гісторый ката Шпрота, якія выйшлі на паперы. На жаль, мае асобнікі ляжаць у Варшаве, але таксама спадзяюся, што вы гэтыя кнігі ўжо дзе-небудзь прынамсі неяк бачылі, ці чыталі, ці слухалі. Увогуле, казка «Маленькі шпрот і яго пачвары» гэта самая, выйшла яна апошняя, але храналагічна гэта самая першая. Фактычна перадгісторыя да тых большых аб'ёмам кніг, якія з'яўляліся ў выдавецтве Янушкевіча. Гэтую кнігу я прыдумала даволі даўно. Гэта быў, напэўна, мяжа 2019-го, пачатак 2020 года, і першапачаткова яна задумвалася як размалёўка, але пра гэта я раскажу пазней, бо гэта мусіў быць проста такі невялічкі, тоненькі дадатак да усіх астатніх кніг пра Шпрота, але вось цяпер яна выйшла менавіта ў форме аўдыё. Але перш чым расказваць пра яе, бо гэта кніга, як я ўжо казала, зусім невялікая, у запісе, здаецца, каля 16 хвілін,
я буду расказваць агульную храналогію увогуле, як шпрот з'яўляўся, як ён быў прыдуманы і як пакрысе адна за адной выходзілі кнігі. Увогуле ўся гэтая гісторыя ў маім жыцці, гісторыя ката шпрота пачалася 10 гадоў таму. Прыкладна больш-менш 10 гадоў, бо менавіта ў траўні 2016 года я села пісаць першага ката шпрота. Звычайна гэтую гісторыю я расказваю на прэзентацыі, бо даволі шмат гадоў я жыла ў Мінску у Сухараве. Я думаю, што вы ўяўляеце Сухарова, хто не, то я 3 словы скажу, гэта вялізны спальны раён на ўскрайку Мінска. Я жыла на самым ускрайку, то бок з маіх вокнаў была відаць кальцавая дарога і палі за ёй. І гэта такі раён шматпавярховых дамоў. Не ўсе любяць, я люблю, вельмі любіла, мне падабалася там жыць, але ў нейкі момант я пераехала з Сухарова уласна ў завулак Калініна, дзе адбываецца дзеянне ў гэтай кнізе, і гэта зусім іншы раён. Ну, па-першае, гэта ў параўнанні з Сухарова ў маштабах Мінска раён даволі стары. Там, напэўна, не так і шмат даваенных, я маю на ўвазе Другую сусветную вайну, дамоў, але яны ўсё ж такі нейкія такія пабудовы ёсць, з гэтым раёнам звязаныя розныя гісторыі. Мне ў ім адчувалася пасля такога вельмі сучаснага, такога спецыфічна спальнікаўскага вайбу. Мне на Калініна і ў ваколіцах адчувалася такая таямнічая атмасфера, і я там любіла гуляць, асабліва вось неяк увечары, там рабілася так, калі пачынала цямнець, здавалася, што проста вось з-за кута пачнуць вызіраць нейкія прывіды. І аднойчы я вось так добра гэтых прывідаў уявіла. Я уявіла, што кот шпрот, мой кот, на той момант ён жыў са мной, аднойчы ўцякае з балкона і знаёміцца з прывідамі, якія жывуць у гэтым раёне. Тады я пачала думаць, як бы гэтых прывідаў якое імя маглі б мець гэтыя прывіды, бо для мяне самае галоўнае ўвогуле немагчыма прыдумаць героя, не прыдумаўшы яму імя. Імя дае ўжо персанажу нейкі характар. І трошкі падумаўшы, я сабе ўявіла, што гэтых прывідаў, з якімі гутарыць, збегшы з балкона мой кот шпрот, завуць Мара, ці поўнае імя Кашмара, і Жан-Жак, хлопчык-прывід і дзяўчынка-прывід. І гэтую гісторыю я заўсёды расказваю ўсім на прэзентацыях ката шпрота пра тое, як з'явілася першая ідэя гэтай кнігі. Але цяпер я хачу пераключыцца з маёй персанальнай гісторыі ўвогуле, як пачынаўся кот шпрот, пра кантэкст, бо мне здаецца, што кантэкст тут вельмі важны. Чаму гэты час, першая палова 2016 года увогуле добра гучала дзіцячая літаратура? Ну, па-першае, у канцы 2015 года была заснаваная прэмія «Цёткі». Прэмія за найлепшыя кнігі, напісаныя для дзяцей, падлеткаў і за ілюстрацыі для такіх кніг. 2 намінацыі і былі, і ёсць у гэтай прэміі. Гэтую прэмію заснавалі разам Дабрачынны фонд вяртання, Беларускі пэн-цэнтр і Саюз беларускіх пісьменнікаў. І ў 2016 годзе было першае ўручэнне гэтай прэміі. І гэта прэмія была вельмі прыгожай і стылёва аформленай. Вось я зараз пагляджу, ці атрымаецца, паспрабую абагуліць экран. Так, ой, нешта не тое. Так. Спадзяюся, нет, по-моему, тэхнічна штось у мяне не атрымалася, я так і падазравала.
Так, з'явіўся нехта новы. Зараз буду спрабаваць абагуліць экран, бо я назбірала шмат цікавых матэрыялаў, якія мне вельмі хацелася б паказаць. Зараз буду спрабаваць гэта неяк зрабіць. Так. Вось, ці відаць карцінку. Так, відаць. Спадзяюся, на гэтай карцінцы відаць, не, відаць менавіта тое, што я б хацела паказаць, бо тут мусіць быць абвестка першага ўручэння прэміі цёткі, якое адбывалася 3 траўня 2016 года у корпусе. І на гэтай паштоўцы, бо былі і паштоўкі, і ўвогуле ўвесь мэрч гэтай прэміі быў зроблены ў такім стылі. Па-першае, там выкарыстаныя фотаздымкі Алэйзы Пашкевіч, то бок цёткі, патронкі гэтай прэміі. Па-другое, там, вось, калі вы паглядзіце прэмія цёткі, вось цёткі напісана, гэты надпіс зроблены на аснове яе аўтографа. То бок гэтая прэмія не толькі мусіла ушаноўваць, але і так, штосьці, мне здаецца, ўсё адно не тое паказваю. Так, відаць тэчку. Добра, зараз паспрабую яшчэ раз. Цяпер мусіць быць ладна тое, што трэба. Вось, урэшце. Яшчэ раз. Гэта запрашэнне для... Вось, ура, дзякуй. Гэта запрашэнне на першае ўручэнне прэміі цёткі, уласна, архіўныя фотаздымкі Алэйзы Пашкевіч, і вось надпіс цёткі, цётка, гэта зроблены з яе сапраўднага аўтографа. То бок дызайнеры, арганізатары прэміі вельмі сур'ёзна падышлі да стылю гэтай прэміі, і вось яна не толькі мусіла ушаноўваць, адзначаць найлепшыя кнігі, напісаныя для дзяцей і падлеткаў, але таксама зрабіць бачнай і вядомай саму пісьменніцу Алэйзу Пашкевіч. Вось. І зараз я пакажу яшчэ адну выяву, якая, мне здаецца, з гэтага часу вельмі цікавая. Вось, гэта ўжо паштоўка, такіх паштовак было шмат, яны былі у розных колеравых гамах, але вось гэтая выява Алэйзы Пашкевіч потым зноў з'явіцца ў гісторыі шпрота. Вось, неяк атрымалася з гэтымі ілюстрацыямі. Дарэчы, прэмія цёткі магла мець спачатку назву Янкі Маўра, але вось спыніліся ў выніку на Алэйзе Пашкевіч. І вось гэтае ўручэнне і сама, і не толькі цырымонія, вся кампанія прэміяльная была сапраўды вельмі эстэтычная, вельмі прыгожая. Калі хтосьці з вас быў ці была на тых першых уручэннях, там на адным з іх была такая інсталяцыя з кніг, якія былі на стужках падвешаныя, можна было падысці іх, пагартаць, але пры гэтым было немагчыма скрасці. Арганізатары рабілі ўсё магчымае, каб прыцягнуць увагу чытачоў, чытачак, што ў Беларусі ёсць свая вельмі цікавая беларускамоўная дзіцячая літаратура. Цяпер прэмія цёткі уручаецца ў выгнанні. Дарэчы, шпрот усе 3 кнігі тройчы намінаваўся на гэтую прэмію, быў 3 разы ў шорт-лісце, але ні разу яе не атрымаў. Вось, і другое, што было важна ў кантэксце тагачасным, як мне здаецца, гэта тое, што пачало выходзіць
даволі шмат параўнанні з тым, што было раней, перакладаў з замежнай літаратуры дзіцячай на беларускую мову і перадусім шведскай, вядомай у свеце шведскай дзіцячай літаратуры, дзякуючы Надзеі Кандрусевіч, якая пазней стварыла сваё выдавецтва «Коска», але на той момант ужо супрацоўнічала з многімі выдавецтвамі іншымі і перакладала такія вядомыя кнігі такіх аўтараў, як Юэ Вісландер, Свен Нурдквіст, і ўжо былі на той момант выйшлі шэраг кніг пра Фіндуса і Пэтсона, Маму Му, Малы мядзведзік і іншыя. І гэта ўсё стварала ўражанне таксама такога нейкай хвалі каляровай, цікавай, прыгожай літаратуры для дзяцей па-беларуску. Безумоўна, дзіцячая літаратура пісалася і раней, былі і добрыя пісьменнікі, і вядомыя кнігі. Многія з іх застаюцца папулярнымі дагэтуль. Можна прыгадаць «Мышку Пік-Пік» Людмілы Рублеўскай. Але менавіта тады было такое ўражанне, што шведская дзіцячая літаратура, перакладзеная на беларускую мову, трошкі таксама пачала нешта змяняць, і прэмія «Цёткі» зрабіла гэтыя змены заўважнымі. Гэта ўсё, мне здаецца, паўплывала на тое, што дзіцячая літаратура тады гучала, і я думаю, што нейкім чынам гэта паўплывала на тое, што, прыдумаўшы гэтых герояў Жана, Жаха і Мару, я вырашыла напісаць далей, не застацца толькі з гэтымі героямі ў галаве, а напісаць гэтую кнігу. Я яшчэ думала, ці маглі ўплываць на гэтую гісторыю шпрота тыя дзіцячыя кнігі, якія я вельмі любіла чытаць у дзяцінстве. Увогуле, з дзяцінства я чытала кнігі і па-беларуску, і па-руску. У мяне дома былі кнігі на абедзвюх мовах, больш, безумоўна, па-руску, і маімі самымі любімымі былі казкі пра мумі-троляў Туве Янсен, я іх дагэтуль вельмі люблю, і дарослыя яе творы таксама. І серыя кніг пра краіну Оз Баума. Не так даўно, дарэчы, выйшла адна з іх у беларускім перакладзе. Таксама у мяне дома была такая цудоўная кніга, якую я вельмі в дзяцінстве любіла, але яна была чамусьці па-руску. Называлася «Сказкі беларускіх пісацелей». Там былі прыгожыя ілюстрацыі, і я яе перачытвала шмат разоў. З беларускіх кніг вельмі я любіла такі зборнічак з 3, здаецца, казак пра цмокаў, якая называлася «Лагодны цмок». Можа, у кагосьці таксама такая была дома. І мне падабалася кніга казак Шарля Перо у перакладзе з Метра Коласа. Гэта, апроч таго, што казкі былі цікавыя, гэта яшчэ і была кніга з яркімі такімі ілюстрацыямі, якія мяне ў дзяцінстве вельмі прываблівалі. І я нават уявіць не магла, што аднойчы з Метром Коласам пазнаёмлюся, буду нават нейкія там кнігі і супрацоўнічаць з ім і камунікаваць, і нейкія кнігі рабіць разам. Так што Зміцер Колас пару месяцаў таму быў арыштаваны і прызнаны палізняволеным, і вельмі хочацца спадзявацца, што неўзабаве ён акажацца на волі. Вельмі яго тут чакаюць. Ну і яшчэ адна кніга, якая была ў маім дзяцінстве, гэта «Заклятыя скарбы». Многія яе ведаюць з такімі страшнымі ілюстрацыямі, страшнымі гісторыямі пра беларускіх розных нячысцікаў і пачвараў. Хтосьці, як я ведаю, кажа, што гэта страшная кніга, сапраўды пужала ў дзяцінстве. Мяне яна абсалютна зачароўвала. Я лічу, што гэтая кніга мусіць быць прызнаная беларускай гістарычна-культурнай каштоўнасцю. Вось, ці паўплывалі гэтыя кнігі на шпрота, мне цяпер сказаць цяжка, магчыма, нешта сапраўды паўплывала. Вяртаюся цяпер да гісторыі, якая толькі пачынае стварацца. Пра прывідаў я ўжо расказала, пра ката Шпрота таксама. Гэта кот, які быў у мяне. Гэта кот вельмі добрым характарам. Ён ніколі нічога не рабіў на злосць, і мы нават казалі, што гэта кот з чалавечым позіркам, таму што часам здавалася, што ён умее разумець людзей, разумее эмоцыі і вельмі такі таварыскі. І ён сапраўды
калісьці, калі мы пераехалі ў завулак Калініна, дзе сапраўды жылі на першым паверсе, спрабаваў уцячы з балкона. І я ў апошні момант ледзь не за хвост яго схапіла. Так што всё гэта стала прататыпамі гэтай кнізе. Што насамрэч мне цяпер здаецца няўдалым у каце шпроце, гэта тое, што кот там расказвае, што ён бяскрыўдны кот, мышэй і вераб'ёў не ловіць, і майскіх хрушчоў сапраўды баіцца. Гэта праўда. Кот шпрот баяўся, калі хрушчы ў траўні ці ў чэрвені заляталі ў кватэру. Але з экалагічнага гледзяшча гэта, канешне, вельмі кепска, калі кот ходзіць па вуліцы, і нават самы мілы, добры і лагодны кот, такі як шпрот, я думаю, на вуліцы лавіў бы і мышэй, і вераб'ёў, і не таму, што ён быў бы галодны, а таму, што гэта такі інстынкт. Таму я ўжо пазней думала, ці не варта дысклеймер ставіць у кнігах, што насамрэч не выпускайце сваіх катоў на вуліцу, бо гэта неправільна, гэта можа наносіць шкоду прыродзе. У нейкім сэнсе пазней я ўжо адчувала гэта як сваю безадказнасць, што кот там гуляе на вуліцы. Але і ў другім шпроце ёсць такі эпізод, калі хлопцы уночы бачаць шпрота на вуліцы і думаюць яго злавіць і забраць сабе. Ну, у нейкім шпрот, безумоўна, ад іх ратуецца, бо ён не хоча, каб яго злавілі, але ў нейкім сэнсе гэтыя хлопцы маюць рацыю. Калі кот на вуліцы, то трэба яго хутчэй забраць сабе, і каб ні кот не пакутаваў, і не іншыя істоты. Яшчэ героі кнігі — гэта, безумоўна, хлопчык Алесь і ягоны тата. Гэта таксама героі, якія маюць прататыпаў, мае сябры. Хлопчык Алесь і яго тата сапраўды перажывалі нейкія з гэтых прыгодаў. Ну, некаторыя, прынамсі. Некаторыя з іх жартаў я таксама занатоўвала, і яны захаваныя ў гэтай кнізе. Але хлопчык Алесік з часам рос, жарты ўжо давялося прыдумляць самой. Кватэра таксама мае свой прататып кватэрны. Мы тады здымалі у знаёмых кватэру ў завулку Калініна, і, в прынцыпе, вельмі многія падобныя рэчы ў гэтай кватэры былі. Мушмула, напрыклад, была. А потым, калі мы пераехалі, то да гэтай кватэры ўсё адно потым вадзілі ў рамках нейкіх бібліятэчных экскурсій дзяцей, паказваць, што вось кватэра існуе. І нашы сябры, у якіх дома таксама былі каты, паказвалі ў гэты час з акна дзецям ката, і дзеці пішчалі так, быццам ім сапраўднага гіпапатама ці нейкае дзіва паказалі. І вось гэты кот у акне сапраўды моцна іх радаваў. Мушмула была, кватэра была. І прыдумаўшы усе гэтыя нейкія базавыя пачатковыя моманты, я у траўні 10 гадоў таму сядзела на цудоўным балконе падчас цудоўных травеньскіх дзён і пісала гэтую гісторыю ад рукі. Першы кот шпрот напісаны ад рукі, я яго пісала, правіла. Увогуле, усе гісторыі пра ката шпрота пабудаваныя вакол загадкі. І я не вельмі ўяўляю, як увогуле можна будаваць іначай дзіцячыя кнігі. Мне здаецца, што я б не змагла вакол чагосьці іншага пабудаваць. Мне была патрэбная загадка, гэта першае, а другое, мне абавязкова, дакладней, мне нельга было ведаць разгадку гэтай загадкі. Я мусіла разам з героямі ісці і паступова яе разгадваць. То бок, напісала першы раздзел, пайшла пагуляла, зразумела, што адбываецца далей, напісала другі крок. Галоўнае было ніколі не разгадваць адразу, бо іначай тады мне было б нецікава пісаць, і я гэтую кнігу так і не скончыла. Вось. Так, падчас прагулак, крок за крокам прыдумляючы гісторыю пра ката шпрота, я знайшла, напрыклад, краму «Мёд»,
якая прынамсі тады знаходзілася ў завулку. Я, дарэчы, ніколі ў яе не заходзіла, бо мёд не люблю. Але там каля гэтай крамы знайшоўся таксама і вулей, у якім жыла спадарня мыш, гераіня першай казкі. Дарэчы, мыш я там таксама ніколі не бачыла. А вось вуллі, дарэчы, там было 2. І калі потым мне неяк дасылалі фоткі і пыталі, які ўсё ж такі з гэтых вулляў гэта дом спадарні мышы. Не ведаю, што там цяпер, але некалькі гадоў таму мне дасылалі фотаздымкі з гэтых мясцінаў, і тады яшчэ і крама, і прынамсі адзін вулей каля яе былі. Таксама ў гэтай кнізе рэальныя помнікі. Помнік Калініну, ён безыменны помнік, таксама пліта, ля якой жывуць браты Вераб'і. Гэта ўсё можна знайсці ў ваколіцах парка непадалёк ад парка чалюскінцаў. Цікава, што потым помнікаў стала больш, бо калі я пісала, было некалькі, а потым, напрыклад, на бульвары Талбухіна з'яўляліся нейкія новыя помнікі, але ўжо ў кнігу яны не трапілі. І калі я гуляла па раёне сваім, прыдумляючы гэтыя гісторыі, я проста бачыла вакол людзей і сабе запісвала нейкія цікавыя побытавыя дробныя гісторыі, і многія з іх таксама потым, прынамсі, апісанне людзей, калі вы бачыце, нават калі гэта ў кнізе вельмі схематычна, што там студэнты нешта, там хтосьці нешта сядзяць, едуць на лаўцы, прыязджае нехта на ровары, то ўсё гэта сапраўдныя сітуацыі, бо звычайна я апісваю толькі тое, што бачу. Для мяне вельмі важна ў гэтай кнізе былі ўсе дэталі, то бок дэталі раёна. Там усё вельмі дакладна адпавядае таму, што было ў той час у гэтым раёне, і я старалася вельмі уважліва адсочваць, колькі часу займае дайсці ад завулка, напрыклад, да парка чалюскінцаў, ці да метро, ці яшчэ. Усе адлегласці ўвесь час я замярала і спрабавала сабе ўлічыць, за які час, напрыклад, кот мог бы прайсці гэтую адлегласць. Для кожнай гісторыі заўсёды я пісала таксама таймлайн, каб не заблытацца, у які дзень што адбываецца. Ну і трошачкі нават такія схемы сабе малявала. Існуе такое, як такі вядомы выраз, што у кнізе, калі ў кнізе вісіць стрэльба, яна мусіць стрэліць. І вось калі я пісала першую гісторыю пра ката Шпрота, то я трошачкі супраць гэтага пратэставала, бо ёсць нейкія такія базавыя правілы пісьменніцтва. І я вырашыла, што не хачу рабіць так, як трэба, а буду рабіць так, як я хачу. Таму у першым Шпроце вельмі шмат дэталяў, якія ніякім чынам не маюць ролі для развіцця сюжэту. Але пазней, ужо калі я пісала другога і трэцяга Шпрота, некаторыя з гэтых дэталяў я пачала выкарыстоўваць. Гэта аказалася вельмі зручна для серыі. Нават калі я не ведала, што будзе ў другой ці ў трэцяй кнізе, але проста нейкія дэталі размясціла, згадала ў кнізе, то пасля яны амаль усе мне прыдаліся. Калі я напісала гэтыя гісторыі, я пачала раіцца з сябрамі, што ўвогуле можа быць у дзіцячай кнізе, што педагагічна, а што не педагагічна, бо сама я такога досведу не маю, і мне хацелася ведаць, ці увогуле, ці можна пісаць так, як я напісала, ці гэта нейкім чынам дзецям не нашкодзіць. І вось адна з маіх сябровак, напрыклад, параіла мне, калі героі кнігі пераходзяць дарогу, каб я вось напісала, што яны спачатку мусяць паглядзець направа, потым налева, і калі нікога не едзе, тады яны пераходзяць. Вось, таксама мяне вельмі хвалявала пытанне, ці можа дзіця нешта хаваць ад бацькоў, бо гэта пытанне бяспекі. І таксама атрымала такую параду, што ўсё ж такі дзеці маюць права на свае нейкія бяспечныя сакрэты. А па-другое, кот Шпрот пры дзіцёнку ў кнізе гэта адказны і свой дарослы. То бок кот Шпрот у нейкім сэнсе нясе адказнасць за дзіця. Для мяне было важна пісаць гэтую кнігу так, каб у ёй былі закладзены нейкія каштоўнасці. І вось такі гендерны аспект. У першай кнізе згадваюцца 3 мышы вынаходніцы, просто 3 мышы, там яшчэ яны ніяк не называюцца.
І рэдактарка Вольга Мазурава мне параіла, калі чытала кнігу, што трэба зрабіць мышэй дзяўчатамі, каб не было такое, што механіка, фізіка, вынаходніцтва гэта толькі для хлопчыкаў. Таму мышы і зрабіліся вынаходніцамі, а не вынаходнікамі. Так гендерны баланс было важна захаваць. Так, яшчэ такая гераіня мыш, спадарыня мыш, гэта такая гераіня ва ўзросце. Гэта, дарэчы, моя любимая гераіня з кота Шпрота. І мне хацелася таксама паказаць, што людзі старэйшыя, яны смелыя, вясёлыя, цікавыя, і каб не было ніякіх стэеатыпаў. Ну, увогуле было важна, каб нейкія вось каштоўнасці накшталт суседства, роўнасць, нейкі экалагічны падыход, бо, напрыклад, у другім шпроце ўжо мышы сартуюць смецце, перапрацоўваюць яго, робяць з яго нешта новае. Ну вось толькі, канешне, з катом на вуліцы ёсць такі вось пралёт з каштоўнасцямі і экалагічнасцю. Кніга гатовая, ужо я яе абмеркавала з рознымі людзьмі, атрымала шмат парадаў, шмат чаго паправіла. І трэба было шукаць мастачку для гэтай кнігі ці мастака. І, безумоўна, мне вельмі хацелася, каб кніга была прыгожая. І я тады, па-першае, звяртаць увагу на тыя, якія дзеці выходзяць у Беларусі, а таксама пытаць у сяброў з дзецьмі, якія кнігі яны любяць і што іх дзецям спадабалася. І Паліна Маслянкова, дарэчы, цяпер вядомая адукатарка, выкладчыца, даследчыца беларускай мовы, у яе ёсць свае курсы беларускай мовы, вельмі цікавая, яна вядзе свой інстаграм, прысвечаны беларускай мове. Так вось яна мне падкідвала шмат ідэяў, і я все так думаю, вось нешта не тое, вось прыгожа, але не пра Шпрота. І вось яна ў нейкі момант падкінула мне спасылку на комікс пра кажана, які малявала Лілія Давыдоўская. Я зараз вам пакажу гэты комікс. Ён ніколі не выходзіў кнігай і быў толькі размешчаны ў яе Life Journal. Зараз вось. Вось гэтая карцінка. Гэта адна з ілюстрацый, якія проста сабе малявала у ЖЖ. Серыя, это была такі праект у Ліліі, бясконцая кніга. Зараз яшчэ адну пакажу карцінку. Так. Здаецца, ўжо атрымліваецца. Так. Здаецца, ўжо атрымліваецца. Вось. Вось гэта все яшчэ гэты кажан. І яшчэ адзін. Вось, куды мяне нясе, гэта ў цэлым дэвіз усяго майго жыцця, напэўна, але прынамсі гэтай шпротаўскай гісторыі дык дакладна. І калі я пабачыла гэты комікс пра кажана, гэтую бясконцую кнігу пра кажана з вельмі мілымі, цёплымі, дасціпнымі ілюстрацыямі, я зразумела, што гэта менавіта тое, што мне трэба. Я адразу закахалася ў гэты стыль і ў гэтую гісторыю і гэтыя ілюстрацыі. І я просто написала Ліліі паведамленне ў Life Journal. Прывітанне, мяне завуць Ганна Янкута. Я написала кнігу пра ката, і мне вельмі хацелася, каб ты яе праілюстравала. І як потым расказвала Лілія, яна сапраўды ўжо даўно марыла праілюстраваць кнігу, і пры гэтым яна таксама любіць катоў, таму гэтая прапанова была для яе вельмі своечасовай. І такім чынам ужо была мастачка, і я пайшла з гэтай ідэяй да выдаўца Андрэя Янушкевіча, які тады працаваў у Мінску. І ён папрасіў, каб мы яму прынеслі адну старонку з ілюстрацыямі. Лілія намалявала гэтую старонку. Калі вы бачылі кнігу «Кот Шпрот і таямніца атракцыёнаў», гэта першая гісторыя, у выніку яна выйшла пад такой назвай «Кот Шпрот і таямніца атракцыёнаў».
то там ёсць такая адна з у пачатку ілюстрацыя, дзе коч прот сядзіць пад кустом, а ля куста лунаюць Мара і Жан-Жак. Так вось гэта была самая першая ілюстрацыя, якую намалявала Лілія. Мне здаецца, што я ёй казала, што вось мне падабаецца Фіндус і Пэтсон. Безумоўна, я не мела на ўвазе, што яна мусіць намаляваць гэтак жа, але што гэта карцінкі з дэталькамі, з нейкім гумарам. Вось, і мне здаецца, што менавіта так яно і атрымалася. Вось хустачка ў ката Шпрота хутка з'явілася. І ўжо мы пачалі тады разам рыхтаваць гэтую кнігу. І трэба сказаць, што для нас траіх гэта была першая дзіцячая кніга, то бок для выдавецтва Янушкевіч гэта таксама была першая кніга для мяне і для Ліліі. І яшчэ мы потым жартавалі, што гарадзенцы зрабілі кнігу пра Мінск, бо ўсе мы нарадзіліся ў Гародні ці дзесьці там блізка ад Гародні. Кнігу рыхтавалі мы досыць доўга, больш за 2 гады. Калі ў траўні 2016 года я яе пачала пісаць, то ў ліпені 2018 года выйшла першая кніга пра ката Шпрота. Я нядаўна, сёння схадзіла, праверыла, калі 19 ліпеня, дзень нараджэння ката Шпрота. Тады з'явілася кніга «Кот Шпрот і таямніца атракцыёнаў». У ёй вельмі шмат было цікавых ідэй прыдумана мастачкай Ліліі Давыдоўскай. Зараз я вам пакажу яшчэ одну ілюстрацыю. Вось. Гэта ноч у выглядзе коткі. То бок у першым шпроце ноч шмат на якіх ілюстрацыях мае абрысы ката. Калі вы не звярталі на гэту увагу, то звярніце. І яшчэ адна цікавостка, якая потым стала абавязковай для ўсіх кніг пра ката Шпрота, гэта мапа. Заўсёды ў кнігах пра ката Шпрота на форзацы мапа з мясцінамі, якія ў ёй апісваюцца. І у першай кнізе гэта, безумоўна, парк атракцыёнаў у парк чалюскінцаў. Я гэтую пра мапу прыдумаў хтосьці з маіх першых чытачоў, хтосьці з маіх сяброў, каго я папрасіла пачытаць кнігу да друку. Гэта хтосьці, хто жыў не ў Мінску і сказаў мне, што кніга цікавая, але мы не мінчане і нам не зразумела, дзе што адбываецца. Для немінчанаў трэба карта. І я не помню, хто гэта быў, таму калі раптам хтосьці з вас быў менавіта той асобай, што параіла мне зрабіць карту, то, калі ласка, адгукніцеся, хачу гэта ўсё занатаваць для гісторыі. Герояў да таго, як Лілія іх намалявала, я неяк уяўляла, але як толькі я пабачыла ілюстрацыі Ліліі, я адразу ж забыла ўсе свае ўяўленні, бо менавіта мне здавалася, што менавіта так, як Лілія Давыдоўская іх намалявала, менавіта так яны ад пачатку заўсёды выглядалі. Выдавецтва першую кнігу выдавала з дапамогай краўдфандынгу. Калі вы памятаеце, была такая пляцоўка Вулей, і на ёй можна было рабіць самыя розныя кампаніі, было шмат літаратурных кампаній, але краўдфандынг у дадзеным выпадку працаваў як перадзамова, то бок можна было проста замовіць кнігу да друку, і так яна была таннейшая. І вось я знайшла, як выглядаў адзін з банераў гэтай кампаніі. Вось гэты банер быў з'явіўся, прамаваў Шпрота яшчэ да яго з'яўлення. Тады, здаецца, кампанія была паспяховай. Калі не поўную суму сабралі, то, прынамсі, большую частку. І кніга выйшла 19 ліпеня, калі я добра помню, я добра памятаю той момант, калі яе прывезлі з друкарні, тады нейкім цудам Лілія Давыдоўская была ў Мінску, бо насамрэч у тыя часы яна
жыла ў Егіпце, у Каіры, і бывала ў мінску рэдка, але вось такім вось нейкім збегам абставінаў атрымалася, што яна была ў дзень выхаду кнігі, і паколькі мы абяцалі тым, хто падтрымаў кнігу экземпляры з аўтографамі, мы ў той вечар сядзелі і, напэўна, больш за 100 кніг мы ў адзін вечар падпісалі. Лілія малявала для гэтых кніг птушачку. Я падпісвала, Лілія малявала птушачку ці коціка, але і я думаю, што калі у вас ёсць аўтограф Лілі, гэта значыць, што вы былі сярод першых замоўцаў, бо пазней, мне здаецца, у нас ужо аўтограф сесій такіх сумесных не было. Так што гэта ўжо тыя 100 асобнікаў з подпісам, з малюнкам Лілі, гэта такі рарытэт. Гэта быў такі нейкі цёплы вельмі вечар. Мы сядзелі з выдаўцом Андрэем Янушкевічам на офісе выдавецтва Янушкевіч на вуліцы Мар'еўскай, па-мойму, она называлася Мар'еўская. Так, я нават правярала нядаўна на карце. Першыя чытачы, пакупнікі выдавецтва таксама, мабыць, памятаюць гэты офіс у цэнтры горада, застаўлены кнігамі. Было такое, для мяне гэта было свята. Я ўвесь час прыгадваю цяпер гэты вечар як нейкі такі ідылічны. Былі нехта з маіх сяброў прыходзіў падтрымаць кнігу, і былі нейкія падарункі. Я помню, што мы тады прынеслі, я прынесла пакунак з дурніцамі, былі таксама цукеркі. Вось у мяне яшчэ з тых часоў застаўся ось такая брошка коцік, якую атрымала ў падарунак. Увогуле, пазней я атрымлівала розныя звязаныя з катом шпротам падарункі і жартавала яшчэ, калі вешала такія значкі ці брошкі з коцікамі, што гэта мой касцюм дзіцячай пісьменніцы. Вось я, дарэчы, якраз цяпер атрымала ад сяброўкі з Гародні паведамленне, што гэта яны, мае гарадзенскія сябры, папрасілі мяне змясціць карту. Так што вось вялікае прывітанне гарадзенцам, якія хацелі карту для ката Шпрота. Калі кніга выйшла, яна атрымала шэраг розных водгукаў. І ўсё яшчэ першы кот Шпрот. І адзін з іх быў для мяне даволі нечаканы. Гэта быў водгук пра тое, што, расказваючы пра прывіды ў ваколіцах парка чалюскінцаў, я такім чынам спрабавала расказаць пра нейкія страшныя рэчы, якія адбываліся ў гэтым раёне. І сапраўды гэты раён мае вельмі складаную гісторыю. Напрыклад, у парку, там у тых мясцінах, дзе цяпер парк чалюскінцаў, а раней гэта быў камароўскі лес ці камароўка, у 20-30-х гадах адбываліся расстрэлы, масавыя расстрэлы. І я знайшла такую інфармацыю, сёння перагледзела, што ў кнізе Паўліны Мядзёлкі «Сцежкамі жыцця», яе ўспаміны, згадваецца, што, напрыклад, у 20-м годзе там палякі расстрэльвалі. Вось там адзін з герояў гаворыць: «Мо гэтай раніцай павядуць на камароўку». Пазней ужо ў савецкі час там былі расстрэлы, і падчас Другой сусветнай вайны непадалёк быў таксама нямецкі лагер савецкіх ваеннапалонных, многія з якіх загінулі, і непадалёк там ёсць цяпер нават помнік ваенапалонным, якія загінулі ў гэтым лагеры. Гэта было вельмі нечаканы водгук для мяне, але пазней ён даў мне шмат развагаў, і я не магу сказаць, безумоўна, я пра гэта не думала, калі пісала, але ў цэлым мне б хацелася пазней вярнуцца да гэтай ідэі. І яшчэ дачка адной з маіх сябровак аднойчы назвала мяне мамай ката Шпрота. Гэта была для мяне вельмі нечаканая ідэнтычнасць, што я мама ката нейкага, вось, але таксама даволі міла. Тады, пасля выхаду першай кнігі «Кот Шпрот і таямніца атракцыёнаў», я пазнаёмілася добра з многімі бібліятэкарамі, асабліва ў нашым раёне. Бібліятэкі часта мяне запрашалі, ім вельмі падабалася, што кніга вось пра гэтыя мясціны. Яны лазілі прэзентацыі для школ, запрашалі часта таксама школы з нашага раёна, і школьнікі мяне таксама часам пыталі: а гэта ў нашай школе вучыўся гэты герой ці не? Былі нейкія экскурсіі, былі квізы. Я падчас такіх прэзентацый любіла рабіць гульню «Веру, не веру», дзе я задавала
тым, хто прыйшоў, дзецям такія пытанні, і яны мусілі сказаць. Я казала нешта, яны мусілі сказаць, праўда гэта ці неправда. То бок дзесьці я гаварыла праўду, дзесьці гаварыла неправду. І вось маім любімым пытаннем было, я іх пытала: ці верыце вы, што мастачка гэтай кнігі Лілія Давыдоўская жыве ў Егіпце, не, у Афрыцы, жыве ў Афрыцы. І все дзеці звычайна казалі: не веру. А я казала: гэта праўда, бо яна сапраўды жыве ў Егіпце. І пытала яшчэ, якая сталіца Егіпта, і хтось звычайна знаходзіўся хтосьці, хто ведаў правільны адказ. Вось я тут бачу, што ў чаце было пытанне пра так, дзеці пытаюцца, чаму ў кнігах пра ката Шпрата ніколі няма мамы, а толькі тата. І я мушу сказаць, што гэта было самае частае пытанне на прэзентацыях ката Шпрота. І звычайна я прапаноўвала дзецям прыдумаць самім версію, чаму няма мамы, ёсць толькі тата. У аднаго з герояў кнігі, у хлопчыка Алеся. І я наслухалася вельмі шмат цікавых версій. Часам гэта былі неймаверныя дэтэктыўныя гісторыі. Аднойчы адзін хлопчык падчас экскурсіі па мясцінах ката Шпрота проста выдаў мне 10 версій дэтэктыўных, адна за другую складанейшая і заблытанейшая. Так што звычайна дзеці знаходзілі адказ на гэтае пытанне. Але я таксама, калі мяне пра гэта дарослыя пытаюць, то я казала, што заўсёды пакідала гэта для абмеркавання дома, таму што ў кожнай сям'і свае каштоўнасці. Для кагосьці адно будзе непрымальнае, хтосьці лічыць, што вось пра гэта нельга гаварыць з дзецьмі, хтосьці лічыць, што пра гэта, што гэта нешта не вартае ўвагі, ці гэта важнае. Таму, паколькі тут можна прыдумаць вельмі шмат розных прычынаў. Гэта можа быць і, напрыклад, бацькі маглі маці можа быць у нейкай доўгатэрміновай камандзіроўцы. Гэта можа быць сола бацька, які усынавіў дзіцёнка. Гэта можа быць гісторыя пра развод. Гэта можа быць нейкая трагічная гісторыя пра смерць. І я заўсёды так унікаю ад гэтага адказу. У мяне няма адказу на гэтае пытанне, і я прапаную чытачам самім можа абмеркаваць з дзецьмі тое, што лічыцца важным абмеркаваць канкрэтна ў той ці іншай сям'і. І падчас гэтых прэзентацый яны ў асноўным былі ў Мінску, але адна прэзентацыя была ў Брэсце, вельмі цудоўныя там бібліятэкары. Яны мне падарылі вязаную цацку Шпрота і спадарыні мыш сшытую. І яны аб'ехалі са мной многія прэзентацыі ў Беларусі. Пазней спадарыню мыш я пакінула ў Мінску, Шпрот падарожнічаў са мной па свеце вязаны. На жаль, у мяне з сабой яго няма паказаць, але сапраўды вельмі мілая такая цацка. Ён цяпер у Варшаве. І гэта цацка не з хустачкай, а з шалікам, і гэта мне вельмі добра прыдавалася на прэзентацыях узімку, бо мяне дзеці пыталі, а чаму не хустачка, а шалік, і я казала, што на вуліцы ж холадна, і кот Шпрот апранаецца цяплей. Гэты Шпрот пабачыў шмат розных краінаў, гэтая цацка, ажно вочы ў яго ўжо згубіліся, і мне давялося вось гэтыя вочкі яму знайсці і памяняць. І падчас гэтых прэзентацый я зразумела, наколькі цудоўныя даныя людзі працуюць у бібліятэкарскай справе, бо многія з іх спрабавалі рабіць вельмі цікавыя імпрэзы. Напрыклад, рабілі тэатры нейкія. В адной з бібліятэк быў лялечны тэатр з нейкіх абсалютна падручных, неймаверных матэрыялаў, і яны, бібліятэкары, разам з дзецьмі разыгрывалі спектакль паводле казкі. Вось. Была і іншага кшталту сітуацыя. Напрыклад, у адной з бібліятэк бібліятэкары казалі мне, што яны, запрашаючы мяне ладзіць імпрэзы, такім чынам дапамагаюць мне рэкламаваць мае кнігі. Тут варта згадаць, што ў Беларусі любыя бібліятэчныя мерапрыемствы гэта такая добраахвотная праца пісьменнікаў, бо няма ніякага бюджэту ў бібліятэк заплаціць. Часам, максімум, калі гэта ў іншым горадзе, то яны могуць часам аплаціць дарогу, але ў цэлым гэта не лічыцца працай, што вельмі моцна кантрастуе з тым, што я бачу цяпер у еўрапейскіх краінах, дзе калі цябе кудысьці запрашаюць, то гэта прадугледжвае ганарар. Але ў Беларусі гэта было нешта накшталт місіі. Ты ходзіш у бібліятэкі, сустракаешся з дзецьмі, каб нейкім чынам расказаць ім, што
пісьменнікі бываюць таксама, што гэта жывыя людзі, што яны пісьменнікі, пісьменніцы ёсць цяпер, што гэта не заўсёды людзі з падручніка, з бародамі, што можна быць сучасным, вясёлым, цікавым пісьменнікам і пры гэтым пісаць па-беларуску. Вось і у плане імпрэзаў, мерапрыемстваў для мяне заўсёды ўзорам была і ёсць Надзея Ясмінская, бо мне здаецца, гэта дзіцячая беларуская пісьменніца, аўтарка цудоўных казак. І я заўсёды з захапленнем сачыла, як яна прыдумляе, якім чынам зацікавіць дзяцей. Прынамсі, у сваіх соцсетках яна расказвала пра нейкія цікавыя незвычайныя прыёмы, і мяне гэта заўсёды захапляла. Я, в прынцыпе, напэўна, даволі занудна заўсёды праводзіла прэзентацыі, і мне гэта вельмі цяжка давалася. Вось. У 2019 год, это я ўжо амаль гадзіну расказваю, яшчэ нават пра першую кнігу не скончыла расказваць. У 2019 годзе была першая кніжная выстава мінская, на якой я удзельнічала ўжо як аўтарка кнігі. І гэта магла быць для мяне цудоўная і яскравая падзея, калі б за некалькі дзён да гэтага кот Шпрот не памёр. Кот Шпрот быў такім катом, на той момант яму было гадоў 13-14, вызначыць было дакладна колькі, бо ён быў узяты з прытулку. І звычайна каты, год нараджэння якіх невядома, так дактары больш-менш гэта неяк па зубах вызначаюць. Вось прыкладна мы ведалі, што кату Шпроту каля 14 гадоў. Ён увогуле, яго знайшлі, гэта я не ведала перад гэтым, што так бывае, але ў яго быў імунадэфіцыт, і нам сказалі ветэрынары, што каты з такой хваробай жывуць 7 гадоў максімум, але кот Шпрот, у яго праявіліся гэтыя прыкметы нашмат пазней, то бок ён пражыў даволі доўгае кашэчае жыццё, і апошнія паўгода ўжо яго трэба было вельмі шмат лячыць, мы яго кармілі фактычна з ручкі, цёплым такім злёгку падагрэтым курыным філе, бо больш нічога ён есці не мог, і гэта, безумоўна, было для мяне вельмі вялікая, цяжка было з ім развітвацца, і у нейкім сэнсе нават уплыў камерцыйнага свету, такога мікракамерцыйнага свету, наколькі пра беларускую літаратуру можна так сказаць, паколькі тады якраз планаваліся прэзентацыі, кніжная выстава, то я нават не магла напісаць на Фейсбуку, што кот Шпрот, якога мы цяпер прэзентуем, памёр. Дарэчы, я хацела паказаць, як выглядае кот Шпрот, і забыла. Зараз я яго пакажу. Так. У мяне тут, по-моему, нешта завісла. І напэўна, я не пакажу кота Шпрота, і напэўна, я не пакажу далейшыя ілюстрацыі, бо ў мяне штосьці вісіць. Карацей, кот Шпрот быў такім шэрым паласатым катом. Увогуле, чаму ён атрымаў такое імя, можна даведацца з гэтай казкі. А я пераходжу да другой кнігі «Кот Шпрот і зніклы машамабіль». І гэтую кнігу я пачала пісаць неўзабаве пасля выхаду першай, і прычынай гэтаму было тое, што я так паабяцала. Калі мы рабілі краўдфандынгавую кампанію, я сказала у нейкім інтэрв'ю, што гэта будзе серыя. І тады таму я ўжо адчувала вялікую адказнасць, і праз адказнасць гэтую кнігу ўзялася пісаць. Колькі я яе пісала, не помню, але яна выйшла ў 2020 годзе. Калі я пачала думаць увогуле, пра што гэта кніга мусіць быць, то спачатку мне трэба было прыдумаць галоўную загадку і, па-другое, галоўнае месца. І гэтым месцам стаў батанічны сад. Батанічны сад, таксама, калі мінчане ведаюць, што ён знаходзіцца непадалёк ад парка чалюскінцаў, адно з маіх самых любімых месцаў.
Ну, а героямі на той момант я падумала, што мусяць стаць мышы-вынаходніцы. І гэтых мышэй-вынаходніц я таксама хацела паказаць, але вось штосьці ў мяне, не ведаю чаму, ілюстрацыі гэтыя так і завіслі. Карацей, не будзе больш ілюстрацый, буду проста расказваць. Карацей, я вырашыла, што галоўнымі героямі будуць мышы-вынаходніцы, бо мне вельмі спадабалася ілюстрацыя, якую зрабіла, як іх намалявала Лілія, і я прыдумала ім імёны Іда, Ліда і Піп. Але на прэзентацыях, калі гэтая кніга яшчэ толькі выйшла, я прапанавала дзецям прыдумляць, паказвала ім гэтую ілюстрацыю з мышамі і прапаноўвала дзецям прыдумляць самім імёны для мышэй. Таксама было вельмі шмат ідэяў, я іх все записывала. І калі ўжо была лакацыя, былі героі, засталося толькі прыдумаць загадку, і загадка была такая: у мышэй знік мышамабіль. І мне, калі я пісала гэту кнігу, было вельмі цікава, як Лілія намалюе мышамабіль. І многім дзецям таксама гэта было цікава, і хтосьці потым мне казаў, што ой, мышамабіль мне не спадабаўся, а хтосьці наадварот казаў: ой, які класны мышамабіль, менавіта так я яго і уяўляў. Калі я пісала гэтую кнігу, мне таксама хацелася поўнай дакладнасці, таму я на Фейсбуку спытала ў сваіх сяброў, ці хтосьці ведае супрацоўнікаў ці супрацоўніц батанічнага саду. Мне далі кантакты, я скантактавалася з гэтымі людзьмі і хадзіла да іх на кансультацыі. Бо мне трэба было ведаць, якія птушкі жывуць у батанічным садзе, якія кветкі там растуць, якія кветкі там расцвітаюць першымі. Гэта адна з галоўных інтрыг. Першая кветка, якая кветка зацвіце першай. Аказалася, што падбел. Гэта натуральныя кветкі, бо, безумоўна, у нейкіх аранжарэях ці нейкія прывезеныя кветкі з іншых рэгіёнаў могуць расцвітаць раней, але вось менавіта першая беларуская кветка, якая з'яўляецца ў батанічным садзе, гэта падбел. І тады я стала заўсёдніцай батанічнага саду, хадзіла туды вельмі шмат, ведала, якія кветкі ў якой чарговасці там цвітуць: калі бэз, калі магноліі, калі півоні, калі тюльпаны. І у мяне дагэтуль захавалася вельмі шмат фотаздымкаў з тых часоў. Лілія, калі падчас аднаго са сваіх прыездаў у Мінск, ужо ведаючы, што батанічны сад будзе лакацыяй наступнай кнігі, таксама рабіла скетчы, малявала аранжарэю і нейкія іншыя мясціны. Таму, калі вы маеце гэтую кнігу і хочаце паглядзець, то гэта дакладна будзе ўсё адпавядаць таму, што ёсць насамрэч. І мне здаецца, все ж таки, мне здавалася, што я все ж таки, здаецца, у мяне атрымалася пэчпрот. Вось, гэта пэчпрот, фотасесія з першай кнігай. І ўжо тады заадно, раз усё запрацавала, я пакажу 3 мышэй-вынаходніц. Калі у вас ёсць першы калі у вас ёсць першы шпрот, кніга, то вы ўжо іх бачылі, але зараз я паспрабую іх таксама вывесці. Ну вось, і ён зноў завіс чамусьці. Ну ладно. Тады буду працягвацца. Калі у вас ёсць гэтая кніга, то там выявы аранжарэі абсалютна адпавядаюць таму, як яны выглядаюць у Мінску. Але там можна ўбачыць такія прывіды папугаяў, бо папугаі ў аранжарэі жывуць у клетках. І калі я пабачыла гэтую ілюстрацыю, я падумала, што сапраўды Лілія ідэальная ілюстратарка для ката-шпрота, бо гэта менавіта тое, што я хацела паказаць, апісаць, што калі заходзіш в аранжарэю, і там крычаць папугаі, яны нібыта ў клетках, але табе здаецца, што ты прыйшоў у лес, і вось гэтыя цені папугаяў там лётаюць. І калі у вас таксама ёсць гэтая кніга, звярніце ўвагу на чарапашак. Там ёсць чарапашкі, якія спаборнічаюць у бегу, і у іх вельмі смешныя пыскі. Это адна з маіх любімых ілюстрацый гэтай кнігі.
Калі я пісала уже другую кнігу «Коч-прот» і «Зніклы мышамабіль», у мяне змяніўся падыход. Я ўжо не ставілася так абыякава да нейкіх пісьменніцкіх правіл, што ёсць нейкая дэталь, трэба яе выкарыстаць, і ўжо ў другой кнізе я старалася рабіць усё як трэба. Усе дэталі выкарыстоўваць там, каб не было выпадковасцяў і каб былі такія доказы злачынстваў, каб злачынствы ўжо калі чалавек, дачытаўшы кнігу да канца, ведаў, што там, ужо разумеў, што да чаго было ў пачатку. На той момант, калі выйшаў другі «Коч-прот», ён выйшаў якраз на выставу ў 2020 годзе. Гэта, напэўна, апошняя выстава, на якой я была, і такая апошняя да ковіда, да ўсіх астатніх падзей. І там гэта быў старт продажаў на гэтай выставе, і тады выдавец Андрэй Янушкевіч потым мне сказаў, што вось «Коч-прот» прадалося столькі ж асобнікаў, колькі «Гарры Поттера», штосьці каля 70. Ну, але насамрэч гэта трошачкі такі самападман, бо «Гарры Поттер» на той момант ужо прадаваўся, то бок гэта былі для «Ката-шпрота» гэта быў першы дзень продажаў. Ясна, што высокія былі продажы, ну, але насамрэч «Гарры Поттер» ужо прадаваўся даўно, і ясна, што ўсе, хто хацеў, ужо купілі. Так што ў дадзеным выпадку продажамі не было асабліва. Ну, можна было ганарыцца, але не настолькі. І на той момант я лічыла, што окей, ёсць две кнігі серыі пра «Ката-шпрота», я свае абяцанні выканала, і больш пра «Ката-шпрота» я пісаць не буду. І тады я пачала пісаць іншую кнігу, яна называецца «Марта і яе мара пра снег». Яна выйшла ў канцы 2020 года, яе малявала тая самая мастачка Лілія Давыдоўская. У гэтай кнігі большы аб'ём, мне ўжо было цікава паспрабаваць напісаць большую кнігу. І там галоўныя гераіні 3 жанчыны, бо з аднаго боку «Коч-прот» гэта кніга пра хлопчыкаў пераважна, і сам кот, і многія галоўныя героі мужчынскага полу, то ўжо «Марта і яе мара пра снег» гэта кніга пра жанчын. Там у цэнтры такая міфалагічная трыяда: дзяўчынка, жанчына і старая, 3 узросты. І галоўная тэма гэтай кнігі — экалогія. І паколькі калі на прэзентацыях «Ката-шпрота» мяне часта пыталі пра маму, то ўжо «Марта і яе мара пра снег» расказвае пра поўную сям'ю. У восень трэці шпрот, «Коч-прот» і вежавы гадзіннік. Ідэя гэтай кнігі з'явілася ў другой палове 2020 года, бо тады мне вельмі хацелася напісаць кнігу, у якой усё было б добра. Усё скончылася добра, усе падзеі, якія разгортваюцца, каб прывялі да шчаслівага фіналу. І, як я ўжо казала, на той момант «Ката-шпрота» я працягваць пісаць не хацела, але вось мне падалося, што «Коч-прот» гэта добрая нагода расказаць казку, дзе хтосьці змагаецца са злом і перамагае зло. І у гэтай кнізе дзве лініі. Адна рэальнае жыццё, а другая лінія — гэта казачнае жыццё. І вось у казачнай лініі там всё добра заканчваецца. Мне здавалася, што калі у нас будзе такая кніга са шчаслівым канцом, то тады мы будзем больш верыць у тое, што і ў жыцці шчаслівы канец, шчаслівая перамога адбудзецца. І тады ўвосень 2020 года я пачала хадзіць па раёне і фатаграфаваць, бо часу пісаць тады ў мяне не было, але я фатаграфавала і вежу гадзіннікавага завода, і парк, і ваколіцы завулка Калініна. Асабліва для мяне было важна прасачыць, калі жаўцее лісце, калі пачынае халадаць, калі яшчэ цёпла, калі якія тэмпературы. І ўсё гэта ў прывязку да школьных канікул, бо дзеянне там адбываецца ў кнізе падчас школьных канікул. І гэтыя фоткі ў мяне дагэтуль застаюцца. Это такія, можна сказаць, апошні цыкл фотаздымкаў, зроблены мною ў Мінску, і можна яго пераглядаць. І гісторыя ўжо пісаць гэтую кнігу я пачала ў лістападзе 2020 года ў Краснагрудзе, куды мяне на 3 тыдні запрасіла фундацыя «Пагранічча», Крzysztof Czyżewski, Малгажата Скорык-Чыжэўская і Вераніка Чыжэўская-Панцыліюш, стваральнікі гэтай фундацыі.
Паколькі гэта былі часы каранавіруса, то прыехаўшы ў Краснагруду, гэта ў Польшчы на мяжы з Літвой, але таксама даволі блізка ад Беларусі, на месцы стыку трох краінаў. Гэта былі часы каранавірусу, і я мусіла адседзець каранцін 10 дзён. І гэта моя кароткая трохтыднёвая стыпендыя была ў доме сярод лесу, дзе амаль не было людзей, але 10 дзён я не мела права выходзіць нават з гэтага дому. Штодня прыязджала паліцыя, ў розны час правярала, ці дома я. І я думала, што гэта будзе вельмі цяжка і непрыемна, але нейкім чынам гэты час быў для мяне чароўным, бо я мела магчымасць проста засяродзіцца на сваіх думках, на ідэях, рабіць нейкія практыкаванні. І цяпер я ўспамінаю гэты час як даволі шчаслівы і поўны працы. Я тады штодня рабіла фотаздымкі жоўтых з балкона, як жаўцеюць лісце, і вельмі спадзявалася, што калі мой каранцін скончыцца, жоўтыя лісцікі яшчэ застануцца, я паспею па восеньскай прыгажосці пагуляць. І яшчэ з балкона былі відаць грыбы нейкія, ці то апенькі, ці то яшчэ нешта, ці то можа нейкія шампіньёны. І гэтыя грыбы проста ў мяне на вачах выраслі, і раскрыліся і спарахнелі. Ужо калі я выйшла, там ужо былі толькі рэштачкі зусім ад іх, такія ледзь заўважныя. І я думаю, што гэты вобраз грыбоў, ён якраз паўплываў, калі вы чыталі, слухалі трэці наш шпрот, такой шпрот і вежавы гадзіннік, то гэтыя грыбы вы там знойдзеце. І там я напісала першы раздзел трэцяй кнігі пра шпрота, і вось гэтым першым раздзеле якраз прыходзіць да Жан-Жаха Мара, дарыць яму гірлянду з лісця, і вось гэтая восеньская атмасфера якраз была вынесеная адтуль. І працягнула я гэтую кнігу пісаць у траўні 21 года, я ўжо была ў Варшаве, на стыпендыі Гаўды Палонія, і я вельмі спяшалася скончыць гэтую кнігу, бо мне здавалася, што вось трэба выпусціць кнігу. Самы час вельмі патрэбна цяпер нам, бо 21 год быў даволі цяжкі, ужо мала надзей. І мне вельмі хацелася выпусціць вельмі пазітыўную кнігу. У гэтай кнізе з'яўляецца новы герой Прывід, бо гэта яшчэ адно пытанне, якое я часта атрымлівала на розных сустрэчах бібліятэчных, гэта якія яшчэ прывіды там былі. І вось я ўвяла туды прывід, прывіда, дзяўчынку на імя Зязюля, у яе ёсць свая спецыфічная цікавая роля ў гэтай гісторыі. І якраз вось гэтымі зручнымі стрэльбамі, то бок вобразамі, якія я ўвяла ў першым шпроце, я вельмі добра магла скарыстацца ў трэцім, бо ў першым шпроце з'яўляецца вобраз ката-бандыта, які, дарэчы, Лілія прыдумала. Ён такі, ён абсалютна там мімаход згадваецца, а яна зрабіла гэтага ката-бандыта адным з такіх герояў кнігі. Ён на многіх ілюстрацыях з'яўляецца як такі альтер-эга ката Шпрота, такі шкадлівы кот. І вось ужо ў трэцяй гісторыі гэты кот-бандыт раскрывае сябе напоўніцу, бо Алесь там малюе комікс. І чым мне яшчэ гэтая кніга трэцяя пра Шпрота прынесла мне палёгку, бо мая маральная дылема пра таямніцы ад бацькоў была ўрэшце развязаная, бо ў гэтай кнізе тата пра ўсё даведаўся. Даведаўся, паверыў гэта ці не, гэта ўжо іншае пытанне. Вось, і калі гэтая кніга была напісаная, перада мной паўстала пытанне, як яе выдаць, бо 21 год быў у гэтым сэнсе складаны, яна ўжо не магла выйсці ў Беларусі, і яна яшчэ не магла выйсці ў эміграцыі, бо ўсе гэтыя выдавецтвы яшчэ не з'явіліся. І тады мне мои сябры з Польшчы, Вероніка Чыжэўская-Панцыліуш і яе муж Мікалай Панцыліуш прапанавалі дапамогу. Яны сказалі, давай зробім аўдыёкнігу. Мікалай Панцыліуш музыка, кампазітар, гукарэжысёр, і у іх была, напэўна, ёсць свая студыя ў Варшаве, называецца Вернік, і яны проста разам са мной зрабілі гэтую кнігу ў гэтай студыі. Я гэтую гісторыю стварэння кнігі, яна апісана ў такім пасляслоўі, як стваралася кніга, яе можна, гэтае пасляслоўе можна паслухаць на кніжным возе.
І я знайшла тады актора Мікалая Стоньку, які прыходзіў начытваць гэтую кнігу. Двойчы ён прыходзіў. Першы раз мы, напэўна, гадзінаў 10 сядзелі ў студыі, запісвалі кнігу, а другі раз уже ненадоўга, каб паправіць памылкі, калі раптам там было нешта, што трэба было перазапісаць. І Мікалай Панцыліуш, такі гукарэжысёр гэтай кнігі, яе прадзюсар, і ён сказаў, што калі мы не можам зрабіць ілюстрацыі, мы можам зрабіць для яе гукавыя ілюстрацыі. І ён запрасіў сваіх калег з варшаўскага аркестра імправізатараў запісаць саунд-трэкі для гэтай аўдыёказкі. І 5 музыкаў з розных краін удзельнічалі ў гэтым запісе. Алексей Варсова з акардэонам, адзіны беларус у гэтай групе, Рэй Дыкаты з саксафонам, Джон Корнел з віяланчэллю, сам Мікалай Панцыліуш з гітарай і Дамінік Макшэўскі граў на барабанах. Адзін з іх, хто мог прачытаць гэтую кнігу, гэта Алексей Варсова, ён прачытаў, і ён як задаваў нейкі такі тон у гэтай імправізацыі, бо гэтыя трэкі, гэта імправізацыі. Гэта быў для мяне абсалютны цуд, бо мы ўсе сабраліся ў студыі. Я проста коратка пераказвала музыкам, пра што тая ці іншая частка, і яны імправізавалі на гэты конт. А потым Алексей і Мікалай выбралі фрагменты, якія можна цяпер пачуць у запісе гэтай казкі. Была таксама такая ідэя зрабіць альбом пасля з гэтых трэкаў, бо яны самі па сабе вельмі цікавыя. І нават Лілія у дадатак да вокладкі такой кніжнай зрабіла такую квадратную вокладку альбомную, але, на жаль, гэта ідэя так і не рэалізавалася. Падтрымаў Пэн, дапамог з запісам гэтай гісторыі. У тым ліку першапачаткова яна была размешчаная на аўдыёпляцоўцы Пэн-цэнтра, беларускага Пэна, і пасля яна з'явілася на кніжным возе. У гэтай кнігі не было ISBN, бо паводле польскіх законаў, калі б мы папрасілі нейкае польскае выдавецтва пра ISBN, то правы б належалі гэтаму выдавецтву, а мы хацелі, каб кніга проста свабодна распаўсюджвалася як магла. Ну і праз гэта яе тады не прынялі на прэмію цётку. Вось. І гэта быў таксама незвычайны досвед для мяне, бо мне давялося самой засвоіць праграму, у якой рэжацца аўдыё, бо Мікалай спачатку думаў, што ён сам гэта зможа, а потым сказаў, што ўсё ж такі не, трэба разумець мову. Добра разумець мову, каб ведаць, дзе абрэзаць, бо былі нейкія паўторы, былі нейкія больш удалыя фрагменты, менш удалыя, нейкія памылкі. І я асвоіла гэтую праграму. Увогуле я ненавіжу слухаць свой голас, ніколі ў жыцці не пераглядаю, не пераслухоўваю аўдыё ці відэа з сабой, і гэтае відэа таксама ніколі не буду пераглядаць. Але ў той момант мне вось проста давялося неяк сціснуць зубы і вельмі шмат гадзін сядзець, напэўна, недзе в суме тыдзень гэта ў мяне заняло сядзець, слухаць. Прынамсі, тут быў не мой голас актора, але гэта быў мой тэкст. Таксама гэта не люблю. Вось. А потым ужо гэты парэзаны мной тэкст Мікалай прывёў парадак, наклаў гукі і зрабіў проста вялізную працу, і ён зрабіў гэта бясплатна, за што я вельмі яму ўдзячная і ўсёй вось гэтай камандзе, якая над аўдыёкнігай працавала. У той час я зноў выдыхнула пасля шпрота, і прыкладна тады ж з'явілася невялічкая казачка «Вам дапаможа Ква», экалагічная казка, зноў жа ілюстрацыі малявала Лілія Давыдоўская. Паслухаць казку можна на кніжным возе, але мне здаецца, што ў інтэрнэце цяпер ужо няма макета, бо раней ён вісеў, цяпер, здаецца, ужо няма. Таму не ведаю, думаю, можа дзесьці яе вывесіць, калі раптам хтосьці хоча мець макет з вельмі прыгожымі ілюстрацыямі гэтай казкі, то я магу даслаць. Вось. І ўжо набліжаюся пакрысе да цяперашняга часу. У 2023 Янушкевіч прапанаваў перавыдаць першага і другога шпрота і выдаць трэцюю кнігу. Першы шпрот асабліва на той момант ужо быў рэдкасцю, і я вярнулася да гэтай кнігі, напісанай на той момант 5 гадоў споўнілася ёй. І я ўжо была вельмі ёй незадаволеная, і вось гэтым сваім падыходам, што я пішу як хачу і не кіруюся ніякімі правіламі, так што я даволі моцна гэтую казку паправіла. Я не правіла, абсалютна не чапала сюжэт, але вось на ўзроўні абзацаў, калі параўнаць дзве кнігі, розніца будзе вялікая. Словы, абзацы, трошкі дыялогі мяняла. Таксама, рыхтуючы гэтыя 3 кнігі, уніфікавала я мову, таму што ў 3 гэтых кніг
«Коч-прот» і «Таямніца атракцыёнаў» рэдактарка Вольга Мазурова, якую я ўжо згадала. У другой кнігі «Пра зніклы мышамабіль» рэдактарка Наталя Давыдоўская, а ў трэцяй кнігі «Коч-прот» і «Вежлівы гадзіннік» рэдактар Улас Лянкевіч. У розных рэдактараў былі розныя падыходы да мовы. Там, напрыклад, у адной кнізе магло быць марожана, у другой марозіва, у адной мінакі, у другой пешаходы. Я вот гэта ўсё старанна, прынамсі, наколькі змагла, прычасала, каб быў нейкі агульны моўны падыход. Таксама вёрстку уніфікавалі, каб былі падобныя тытулы і гэтак далей. Другога шпрота я амаль не чапала, а вось першы шпрот моцна папраўлены. На сённяшні дзень, можна сказаць, існуе 3 версіі першага шпрота, бо гэта першая кніга, потым у запісе кніжнага воза яна трошкі папраўленая, бо кніжны воз запісаў таксама першую і другую кнігі. І ўжо потым перавыданне ў Варшаве, якое зрабіла выдавецтва Янушкевіч у 2023 годзе, гэта трэцяя версія. І мне часам казалі, што як гэта трэці шпрот не супадае з тым, што запісаны ў аўдыёказцы. Ну, але ўсё ж такі трэці шпрот, можна сказаць, самы правільны з гэтых версій. Таксама мы рабілі краўдфандынг для трэцяга шпрота, каб падрыхтаваць макет, каб зрабіць ілюстрацыі. І гэтая краўдфандынгавая кампанія таксама атрымалася. Вялікі дзякуй всім, хто ўдзельнічаў, і гэтыя падзякі ёсць у кнізе. І калі паглядзець гэтыя 3 кнігі, то мне здаецца, па іх вельмі добра відаць. І як змяняемся і мы, я і Лілія, а таксама як змяняюцца нашы героі. І вось ужо ў трэцім шпроце, не ведаю, ці звярталі вы ўвагу, вельмі шмат цікавых дробязяў. Напрыклад, там ёсць, вось, на жаль, так і не працуе у мяне, не магу вам паказаць гэтыя ілюстрацыі, спецыяльна павыбірала ілюстрацыі, на якія варта звярнуць увагі. Ну, вось, зараз паспрабую яшчэ раз, можа, атрымаецца. Не, нешта зусім нічога не грузіцца. Ну, тады проста раскажу. Ёсць там ілюстрацыя, на якой прывіды п'юць гарбатку, і на гэтай ілюстрацыі Лілія так зашыфравала розных беларускіх дзеячаў культуры. І сярод іх ёсць цётка Элаіза Пашкевіч. Калі вы памятаеце вось тую паштоўку, на якую паказвала Элаіза Пашкевіч з капелюшом, то вось на той ілюстрацыі гэтая самая выява натхніла Лілію, і яна намалявала падобнага прывіда. Ёсць там і іншыя дзеячы культуры. Я звычайна на прэзентацыях бацькам паказваю гэты разварот і кажу, ну, каго вы ведаеце з гэтых у асноўным пісьменнікаў, але не толькі іх. Таксама ў самым пачатку гэтай кнігі ёсць выява такога званка перад домам Жан-Жака. І вось калі добра прыгледзецца, то можна ўбачыць, што гэта не проста званок, а там схаваны профіль Жан-Жака. Таксама на адной з ілюстрацый можна шукаць розных дробненькіх, намаляваных прыгожых такіх звяркоў, якіх можна ўбачыць у горадзе. І увогуле ж вельмі шмат у гэтых ілюстрацыях гумару і вельмі шмат нейкіх дасціпных момантаў. З гэтай кнігай здарылася прыгода. Увогуле ў гэтай кнізе нешта знікае. В прынцыпе, амаль ва ўсіх кнігах Ката Шпрота, ва ўсіх, нешта знікае, нешта здараецца. І вось нешта падобнае здарылася з самой кнігай, бо калі яна выйшла з друку, і Лілія атрымала гэтую кнігу ўжо поштай, яна зразумела, што на задняй вокладцы там вось намаляваны, зараз спрабую, вось такая рука, якая нібыта нешта трымае, але яна нічога не трымае. Насамрэч, гэтая рука на вокладцы мусіць трымаць ключ. Але, відаць, у нейкі момант нешта наблыталася, і у друк пайшла вокладка без аднаго са слаёў, і гэты ключ знік. Так што вось бачу тут паведамленне ад Ліліі, што ёй дагэтуль крыўдна за гэты ключ, але мне насамрэч не крыўдна, таму што я заўсёды і на прэзентацыях гэтай трэцяй кнігі, і проста нейкім знаёмым сябрам расказваю, што у кнігах пра шпроты заўсёды нешта знікае. Так што ў нейкі момант мусіла знікнуць штосьці з самой кнігі. Вось гэта знік ключ.
Кочпрот ужо выйшаў у Варшаве і падарожнічаў па многіх краінах свету. Пабываў ужо і за акіянам, і у розных самых далёкіх краінах. Вельмі хочацца, каб урэшце калі-небудзь ён вярнуўся і дадому. І тут я вяртаюся ўрэшце да прыквела «Маленькі шпрот і яго пачвары», кнігі, дзеля якой уласна гэта ўсё і арганізаванае. І сказаць мне насамрэч пра яе няшмат чаго ёсць. Як я ўжо згадывала, гэтая кніга, ідэя яе з'явілася недзе на мяжы 19 і 20 года. І з'явілася яна не проста так. Бо калі ў пачатку 2019 года перад самай кніжным кірмашом, кніжнай выставай мінскай памёр Кочпрот, я падумала, што ніколі ў жыцці я больш не хачу мець катоў, бо гэта была сапраўды для мяне вялікі... Я вельмі сумавала, і гэта была такая моя персанальная трагедыя. Кочпрот быў фактычна чальцом сям'і, вельмі эмпатычным і вельмі дарагім. Але не прайшло і паўгода, як у чэрвені у мяне з'явіўся іншы кот, такая малеча, бык Маліган, які у сямейным коле называўся бык ці нават проста быча. І з'явіўся... Чаму такое імя бык Маліган? А ўсё вельмі проста, бо быка Малігана мы знайшлі 16 чэрвеня у Блумсдэй. І калі вы памятаеце, Блумсдэй у апошнія гады перад 20-м годам культываваўся, святкаваўся ў Мінску, адзначаўся аматарамі Джойса і Уліса. Альгерд Бахарэвіч арганізоўваў такія святкаванні з чытаннямі, нават з танцамі, са спевамі ў кнігарні у Кароткае. І вось таму я вельмі добра ведала, што 16 чэрвеня гэта Блумсдэй, і ў гонар аднаго з герояў Уліса Джойса коцік, маленькая шэранькая кацяня, імя я атрымала. Ну, з часам яно вырасла і ператварылася ў сапраўднага быка. Абсалютна непадобны быў гэты коцік ёсць на ката Шпрота. Гэта, па-першае, колерам. Бо кот Шпрот, ён такі шэранькі, з палосачкамі, паласацік, а бык ужо такі дымчаты, з белымі плямкамі, вельмі прыгожы. І ён ужо, я б уже ніколі не сказала, што ён з чалавечым позіркам, бо ён сапраўдны кот. Ён любіць гуляць, любіць кусацца, але пры гэтым вельмі добры і вельмі мілы, хоць і гуллівы, а часам, калі пачынае занадта гуляць, то можа нават і падрапаць. І у кнізе такім чынам, якая прысвечаная нібыта кату Шпроту, яе галоўны герой гэта вось гэтая маленькая кацянятка бык Маліган, якое адкрывае для сябе свет, знаёміцца з рознымі хатнімі пачварамі. І у гэтай кнізе, безумоўна, адлюстраваныя перадусім радасці і нейкія смешныя моманты, бо насамрэч з быком Маліганам было шмат праблем, ён вельмі моцна хварэў, і ён сляпы ад нараджэння. Хаця, калі не ведаць, што ён сляпы, ніколі не скажаш, ён вельмі добра арыентуецца. Вось, так што, насамрэч, гэта ўжо галоўны герой, новая кацянятка, якой у мяне з'явілася, і таксама бык Маліган згадваецца, між іншым, у кнізе «Час пустазелля». Цяпер ён жыве ў Беларусі, у вельмі добрай кампаніі, і спадзяюся, што ўсё з ім усё добра і ўсё будзе добра. Вось. І калі гэтая кніга мне прыйшла ў галаву, я спачатку думала, што гэта будзе расфарбоўка. Я вось хацела паказаць, бо ёсць адна старонка нават гэтай расфарбоўкі, ну, але, на жаль, не ведаю чаму, але трансляцыя ў мяне так і не запрацавала. Цяпер ужо буду заканчваць, бо ўжо амаль 1,5 гадзіны гавару. Я вельмі... Цяпер ужо калі пасля ката Шпрота ў мяне выйшла і паэтычная кніга, і празаічная, аўтафікшн, і ўжо вось-вось, спадзяюся, неўзабаве выйдзе, можа, праз паўгода, гэта хутка, кніга нон-фікшн. Я часта чула пытанне, як так склалася, што ўсё пачалося з дзіцячай літаратуры, а вось перарасло ў зусім нешта іншае. І калі я спрабую сабе гэта патлумачыць, то я думаю, што тут, па-першае, важнае значэнне мае гендерны аспект.
бо я вельмі доўга працавала з перакладамі, перадусім я пачынала як перакладчыца, і мне было вельмі цяжка дазволіць сабе пачаць пісаць. І дзіцячая літаратура гэта нібыта нешта такое нястрашнае, нешта такое легітымнае. І да таго ж пісанне літаратуры вымагае нейкае такога здольнасці штосьці пра сябе расказаць і нейкім чынам раскрыцца. А ў дзіцячай літаратуры вельмі добра схавацца. І я, напрыклад, я думаю, што я хаваюся ва ўсіх героях гэтай кнігі, але перадусім найбольш у спадарыні мышы. Але тым не менш я вельмі люблю гэтую кнігу, і мне здаецца, гэта добра для пачатку пісаць кароткія гісторыі, бо прынамсі у маім выпадку гэта быў такі спосаб навучыцца працаваць з тэкстамі. І я гэта вельмі добра бачу па тым, як змянялася мая праца ад першай кнігі да другой, да трэцяй, як я вучылася працаваць з вобразамі, выбудоўваць кампазіцыі, бо нездарма падчас перавыдання мне захацелася вельмі моцна паправіць першага шпрота. Ну і яшчэ адно пытанне, якое часта гучыць, гэта ці будзе працяг. Ну, увогуле, спачатку я думала спыніцца на 2 катах-шпротах. Калі я пісала 3-го, я падумала, што насамрэч мне хочацца, каб іх было 4. І каб яны былі прывязаныя да сезонаў, да пораў году. Бо першы шпрот гэта лета, другі гэта вясна, трэці гэта восень, ну і засталася зіма. І калі я пра гэта думала, то таксама узімку апошняя мая зіма ў Беларусі 2020-2021 было якраз шмат снегу, і я гэты снег фатаграфавала. Бо я думала, што магчыма мне спатрэбіцца гэтыя выявы. У мяне ёсць некалькі вобразаў ужо, якія я б хацела ў гэтай кнізе выкарыстаць. Напрыклад, у адным з суседніх двароў у тым раёне, дзе я жыла ў Мінску, былі цудоўныя арэлі. Гэта такі быў сам двор вельмі утульны, у ім сосны раслі, што даволі рэдка. У іншых дварах я больш нідзе не бачыла, каб па суседстве раслі сосны. І вось на гэтых арэлях я часам прыходзіла, і было вельмі добра думаць, гайдаючыся на іх. Вот я ўяўляла, што, напэўна, Мара, думаючы пра гэтую загадку, будзе гайдацца на гэтых арэлях. Таксама я прыдумала лакацыю галоўную для гэтай кнігі. Гэта мусіла быць нацыянальная бібліятэка. І адзін з новых герояў гэтай кнізе мусіў быць бібліятэчны пацук, бо ў кожным шпроце абавязкова з'яўляецца нехта новы. Ну, я думаю, што гэта сапраўдны жах, безумоўна, для бібліятэкі, калі там з'яўляецца пацук. Ну, але гэты пацук, як заўсёды, быў бы мілы і кнігі б не псаваў, а толькі вёў бы іх у лік. Быў бы там снегавоз, бо героям неяк трэба было б даехаць ад завулка Калініна да нацыянальнай бібліятэкі, а якія машыны, цікавыя машыны працуюць уночы пасля снегападаў, гэта, безумоўна, снегавозы. Я ўяўляла, як героі сядаюць, падчэпліваюцца да снегавоза і едуць да нацыянальнай бібліятэкі. І галоўнымі героямі гэтай кнігі былі б спадарыня мыш, якая мусіла б вярнуцца, бо, як я казала, гэта моя любімая гераіня гэтых кніг. І мусіў з'явіцца безыменны помнік, які насамрэч помнік Калініну. Ён мусіў нейкім чынам асэнсоўваць, хто ж ён такі. Для гэтага спатрэбілася б бібліятэка. І хлопчык Алесь дапамог бы ім, бо ён бы туды трапіў на школьныя экскурсіі. Ну, але Калініну, помніку Калініна, безыменнаму помніку, безумоўна, не спадабалася быць тым, кім ён быў, і ён бы вырашыў зрабіцца кімсьці іншым. То бок гэта была кніга, у якой я хацела асэнсаваць гэтую гісторыю, якая жыве на вуліцах, якая дагэтуль бачная, гэта гістарычная памяць. Магчыма, гэта кніга была б ужо хутчэй для дарослых. І вось калі мяне пытаюць, ці я напішу гэтую кнігу, я кажу, што хутчэй за ўсё я яе ўжо не напішу, бо вельмі моцна ўжо прайшло шмат часу, і я не магу пісаць кнігу пра Мінск, не знаходзячыся ў Мінску. Мне трэба бачыць, мне трэба разумець, як цяпер, што там адбываецца на вуліцах. Але я дала сабе абяцанне, што я напішу гэтую кнігу, калі я змагу вярнуцца ў Мінск. Гэта нешта накшталт зароку майго, калі я змагу вярнуцца ў Мінск, тады я напішу гэтую кнігу. Хаця цяпер вельмі цяжка прадказаць, што гэта будзе і калі. Ці будзе гэта кніга ўвогуле тады патрэбная. Магчыма, яе чытачы ўжо ўсе вырастуць, гэта будуць ужо іншыя дзеці, будзе іншы горад, будуць іншыя патрэбы. Бо кнігі пра ката Шпрота, у іх, напрыклад, абсалютна, не зусім абсалютна, але амаль цалкам адсутнічаюць тэхналогіі, то бок свет змяняецца.
Таму я буду глядзець па абставінах, але спадзяюся, што ў мяне будзе магчымасць дапісаць гэтую гісторыю. Зараз я пагляджу, ці з'явіліся нейкія пытанні. На адно з пытанняў я ўжо адказала. Гэта пра тату і маму ў ката Шпрота. Вось тут пытаюць, што коцікам трэба гуляць, хаця, напэўна, не пасярод гораду. Гэта вяртаючыся да таго, што я казала, што кот Шпрот здаецца мне няўдалым цяпер ужо з майго цяперашняга бачання такім няўдалым героем, таму што ён гэта супярэчыць нейкім экалагічным патрабаванням. Насамрэч, каты вельмі прывязаныя да месца, і калі яны нараджаюцца ў кватэрах і іх не выпускаюць, то яны вельмі добра пачуваюцца ў кватэры. Прынамсі, усе каты, якія былі ў мяне, ніколі насамрэч калі не лічыць таго моманту, калі яны нарадзіліся на вуліцы, бо яны взятыя з вуліцы, то яны ніколі не выходзілі і не пачуваліся няшчаснымі. То бок, калі не прывучаць ката да вуліцы, то для яго няма праблемы ўсё жыццё пражыць у доме. Так, тут далей ёсць пытанне пра тое, што кажанчык быў вельмі цудоўны і вельмі шкада, што ў выглядзе кнігі няма, было б здорава пабачыць. Мне таксама здаецца, што гэта цудоўны, і я ўсё яшчэ не губляю надзею, што можа калі-небудзь кажанчык з'явіцца ў папяровым выглядзе. Пытанне: чаму Шпрот такі прыгожа сіні? Ён, па-першае, не зусім сіні, а такі фіялетавы. І тут гэтае пытанне трэба задаваць перадусім Ліліі. На жаль, не магу яе далучыць да гэтага стрыму, але можа, калі зараз будзе трошачкі часу, і калі яна ўсё яшчэ тут і не адключылася, то можа зараз яна ў каментарах адкажа, чаму ён фіялетавы. Я лічу, што гэта мастацкае рашэнне, мне вельмі падабаецца, і ў маім уяўленні шэры колер якраз карэлюе, так суадносіцца з фіялетавым, тому калі я гляджу на фіялетавага ката, я вельмі добра ўяўляю сабе яго шэрым. І, безумоўна, гэта робіць яго незвычайным. Так што гэта вось такое маё тлумачэнне, а пачакаю, можа, штосьці і Лілія адкажа. Так, таксама тут палоскала, як у Шпроціны. Вось, якраз з'явіўся адказ ад Ліліі, таму што яна не любіла маляваць шэры колер, таму сіне-фіялетавы. Тут я згодная. Мне здаецца, што калі б у гэтай кнізе кот быў бы шэрым, ён быў бы, напэўна, больш сумным, і кніга была б не такой яскравай і каляровай. Таксама тут ёсць паведамленне пра тое, што абедзве кнігі, якія я вельмі любіла, не абедзве, а ўсе тры кнігі, якія мне вельмі падабаліся ў дзяцінстве, можна цяпер прачытаць онлайн, а адна з іх, «Лагодны цмок», нават ёсць у аўдыёверсіі. Таму, калі камусьці цікава, можна знайсці і таксама паслухаць, пачытаць. Здаецца, пытанняў больш няма. І тады ўжо, я думаю, самы час заканчваць, бо ўжо 1,5 гадзіны гэта ўсё доўжыцца. Хачу толькі ўсім шчыра падзякаваць, усім, хто слухаў, хто пісаў каментарыі, хто задаваў пытанні, і таксама тым, хто будзе слухаць гэта пазней, ужо не ў выглядзе стрыму, а ў выглядзе запісу. Ён, канешне, атрымаецца трошкі такім хаатычным, з непаказанымі ілюстрацыямі. Мне вельмі шкада, што не атрымалася частку ілюстрацый паказаць, але прынамсі пра ката Шпрота я тое, што хацела, расказала, і мне застаецца толькі запрасіць вас слухаць кніжны воз, усе магчымыя казкі, якія яны агучваюць, і запрасіць таксама набываць, калі для вас гэта магчыма, калі вы знаходзіцеся не ў Беларусі, то набываць кнігі пра ката Шпрота ў выдавецтве Янушкевіча. І не толькі ката Шпрота, а і усе іншыя кнігі і для дзяцей, і для дарослых у самых розных выдавецтвах Беларусі, эміграцыі, бо гэта вельмі важна, і гэта вельмі падтрымлівае і пісьменнікаў, і мастакоў, і выдаўцоў, якія ўсё гэта робяць. Дзякую вам вялікі ўсім за прэзентацыю. Добрага вечара, добрага тыдня і да сустрэчы.